Прывітанне. Што рабіць, калі ў заданні А1 вы бачыце слова, якое заканчваецца на кропачкі Р ці кропачкі Л? Напішыце А. Камп'ютар, прынтар, світар, характар, майстар і многія іншыя словы. А таксама словы ад іх утвораныя, напрыклад, камп'ютарны, характарыстыка і гэтак далей. Заканчэнне ар – гэта наша ўсё. На ўсялякі выпадак праверце, ці гэтае слова не пішацца з вялікай літары. Бо калі пішацца з вялікай літары, там можа захоўвацца заканчэнне «р», але, на шчасце, такія словы пакуль што ў ЦТ не траплялі. Таму запамінаем заканчэнне «ар» і радуемся, пабачыўшы яго ў заданнях ЦТ.